Добрый дзень, паважаныя сябры. Мы працягваем нашы сустрэчы онлайн. Верьте, мы вельмі сумаваліся па вам, па нашых сустрэчах вочы ў вочы. Але вельмі верым, што хутка пройдзе гэты час, і мы зноў сустрэнемся ў вялікіх залах і пачытаем вам новыя вершы, якія мы напісалі за гэты час. Дарэчы, я вам сёння буду чытаць вершы, сярод якіх таксама будуць новыя, напісаны літаральна ў красавіку і маі. Ну, а пачаць хочацца з вясновых вершаў, таму што на вуліцы, на дварэ бушуе вясна. А там, так называется верш. Прачнулася, і ў сад мой мілы, а там чарэшні матылі бялюткім кветам абляпілі, зляцеўшыся з усёй зямлі. А там, вакол нявесты грушкі, што разліла салодкі пах, таўкуцца пчолкі галадушкі і распухаюць на вачах. А там, на посцілцы маёвай, разліты дзьмухаўцаў жаўткі, шпакі, салісты шат вішнёвых, скверчаць у новыя свісткі. Я там, акрытая хусцінкай, проставалосая стаю, збягае ціхая слязінка, прачнулася, няўжо ў раю. Сапраўды, гэты пялёсткавы сад з'яўляецца сапраўдным раем. І недаўна я напісала верш, які так і назвала «Пялёсткавы сад». Пялёсткавыя завеі над садам маім адшумелі, пялёсткавыя пасцелі, вясна на падворку сцеле. А я на сад пазіраю, а я сябе ўспамінаю, калі маладой і спелай гуляла па садзе белым. Квітнелі чарэшні, вішні, і ластавачкай увішнай злятала з нябёсаў вера, што дзён не бывае шэрых. І я ў маім садзе заўсёды пачую руплівых пчолак, што вечар будзе лагодным і сонечным кожны золак. Пялёсткавым садам крочыла, ды трохі са сцежкі збочыла, зыначыла светлы свой лёс, і вецер пялёсткі абтрос. Вось такая вясновая крышачка туга ў маім вершы гэтым. А зараз прачытаю верш, звязаны з гародняю і з тым, як сёння, паглядзіце на вуліцы, раскашуюць каштаны. О, як раскашуюць каштаны на травеньскіх вуліцах Гродна! Так можа палаць закаханы, так можа ўзрываць сэрца годны. На дужых зялёных далонях жамчужная кіпень букетаў, так можа кіпець нізкароны. Ці мужнае сэрца паэта, і марыцца так нечакана, мяне на руках сваіх дужых ты ўздымеш, як свечку каштана. Не вернецца лютая сцюжа над гэтым натоўпам няспынным, над непраціўленнем авечым, над прагаю нечалавечай сустрэцца з табой незабыўным. Ды вось ён, абраны вясною, насустрач з другой, прынародна. Так можа быць толькі са мною на травеньскіх вуліцах Гродна. Вось крышачку такі іранічны верш. Ну і, зразумела, я прачытаю вам верш, таксама звязаны з пандэміяй, які я напісала ў апошні час. Ён з надзеяй і верай. Называецца «Зямля паправіцца». Пасядзім, павойкаем, памаўчым, падумаем. Вірус выйдзе бокам нам за жыццё бяздумнае. Зло каранаванае, дробнае, нябачнае, па дамах загнаным нам лёсы перайначвае. Ліха неймавернае па краінах сеецца, але ўсё ж па зернятку і надзея спеліцца. Сакавік нявесціцца белакрылай вішняю, хутка май абвесціцца ластаўкай увішнаю. Пойдзе ўсё па правілах, як і кожны год і раз, і зямля
паправіцца і прабачыць грэшных нас. Вось і на заканчэнне я хачу прачытаць вельмі аптымістычны вясновы верш, якім я назвала «Будзем жыць». Вясну ніхто не адмяняў, ні вірусы, ні людзі. Салоўка раніцай спяваў і ліў бальзам на грудзі. Цвіце пахуча алыча, нябёсы пасвятлелі, і гусі-лебедзі крычаць: «Вітайце, прыляцелі!» Зялёны колер, белы квет штодзень перамагае, цяплее і святлее свет, прагнозы абвяргае. Вясну ніхто не адмяняў. Жыццё ў вясновым гудзе, праменчык сонечны заззяў, а значыць, жыць мы будзем. Да новай сустрэчы, паважаныя сябры!